Раздзел 2. Калі Апейка ішоў у кабінет, ля дзвярэй амаль кожны раз сустракала яго чарада дзядзькоў і цётак, што чакалі яго. Просьбы свае давяралі адным паперам дзядзькі і цёткі рэдка. Не заўсёды задавальняла іх і гаворка з сакратаром райвыканкама ці загадчыкам райза. Багата хто лічыў за нязменны абавязак уручыць паперу самому старшыні, пагаварыць з самім. Бывала, калі Апейка не паяўляўся з раёна доўга, сядзелі па некалькі сутак, начуючы дзе-небудзь у знаёмых. Паяўляліся кожную раніцу, быццам на працу, пакуль не дабіваліся да самога. Такія сустрэчы з людзьмі былі Апейку няпростай і нялёгкай часткай яго работы. Людзі неслі сюды да яго свае надзеі, сваю роспач, хто што меў. Цяпер да звычных просьб памагчы мукою, насеннем, да скарг на вялікі падатак, на падатковыя несправядлівасці дадаваліся часта скаргі, звязаныя з калгаснай навіною. Таму зямлю нарэзалі нядобра, усё лепшае забралі пад калгас, таму прыгразіліся, што калі не ўступіць, каб у салаўкі рыхтаваўся. Рэдка хто не пытаўся, гэта справядліва? Гэта па савецкіх законах? Амаль у кожнай скарзе просьбе за асабістымі нягодамі і крыўдамі былі агульныя грамадскія праблемы, амаль кожны раз адказваючы, памагаючы, раячы. Апейка так ці інакш павінен быў тлумачыць дзяржаўную палітыку у калгаснай справе, браў на сябе як бы ролю агітатара. Гэта была такі сапраўдная работа агітатара. Сёння яго таксама чакалі. Між дарослых, сярод якіх ён заўважыў чалавека з жаўтаватымі доўгімі за каўнер пасмамі, поп ці што, цэлая прыціхлая чародка вясковых дзяцей. Апейка павітаўся, сказаў, што хутка пачне прымаць, у кабінеце зняў паддзёўку, ён, як і па дарозе сюды, быў яшчэ неспакойны. Не адступала прыкрасць ад башлыковага папроку за брата. Важка ціснула ўсярэдзіне даўняя, зноў пацяжэлая непрыхільнасць да Саўчыка. Зноў згадаў башлыковае. Не хацеў бы мець такога брата. Адказаў думкаю злосна з'едліва. А я хацеў? Я сам параіў быць такім. Я сам знарок начапіў сабе на шыю гэтае бервяно. Зноў прыкрасць перайшла на аднаго Башлыкова. Як бы вышэй лічыць сябе за тое, толькі што няма такога кампраметіруючага брата, што біяграфія ідэальная, як ордэнам ганарыцца. Ён хутка перагледзеў паперы, што прыйшлі гэтымі днямі, выйшаў у прыёмную. Ну, пачнём. Усе ўсталі, некаторыя падаліся бліжэй, чакаючы, а Апейка абвёў усіх позіркаў, заўважыў. Жаўтлявы з доўгімі пасмамі стаяў трохі асобна, маладыя карыя вочы глядзелі цікаўна, дапытліва, як бы загадзя дазнаваліся, чаго трэба чакаць. Апейка на міг затрымаў позірк. Сялянская світа, зайцовая шапка, дужы, загарэлы, скура твару аж ільсніцца, пэўна, корміць непагана. Зразу ж адарваў позірк, спыніўся на купцы дзяцей. Несмелыя, нема прыціхлыя, найбольш сарамяжыя, яны ціснуліся адно да аднаго, амаль усе у даматканых світках, не зводзілі з яго чыстых, даверлівых і востра пільных вачэй. Ён кіўнуў ім весела, бадзёрліва. Вы ўсе разам? Разам, адказаў за ўсіх адзін, з шорсткім шчэццем няроўна, мабыць, матчынымі нажніцамі, абскубаных валасоў, з рашучым мужчынскім басочкам. Разам, пацвердзіў лысы дзядзька, што стаяў ля іх, як пастух, шапкай у адной руцэ, з пугай у другой. Што ж такое здарылася, што адразу такой грамадой? Апейка перачакаў момант маўчання, весела запрасіў. Ну, заходзьце, высветлім.
Дзеці заварушыліся, сталі перагаворвацца шэптам, штурхаць адно аднаго, але не пайшлі. Дзядзька з пугаю таксама ўзяўся з выглядам старэйшага паддаваць смеласці малым. Няёмка, нясмела штурхнуў аднаго, другога шапкаю, велеў з папрокам усім: «Заходзьце!» Сказано. Першым адважыўся той жа з шорсткім паскубаным шчэццем. За ім беленькая дзяўчынка з ружовымі кругамі на шчаках. Апейка, прапускаючы іх паўз сябе, падбадзёрліва з любасцю пагладзіў некалькі галовак. Апошні ўвайшоў, як з астаткам дзядзька з пугаю, няёмка трохі і важна, як бы хаваючы важнасцю гэтай няёмкасць свайго становішча сярод малых. У кабінеце дзеці ў лапцях узрэб'і азіраліся яшчэ вастрэй, ціснуліся яшчэ больш, смыкалі насамі, насцярожана чакалі. Апейка не стаў прасіць іх сядаць, не даў і ім і сабе лішняга клопату, не зайшоў за стол, стаў перад імі, як настаўнік у школе. Ну, дык што здарылася, а? Пасля моманту няёмкай цішыні асмелілася бялявая з ружовымі шчакамі. Паружавеўшы яшчэ горш, нібы са сцэны прачытала на памяць, відаць было падрыхтаванае загадзя, аж перарывалася дыханне, так хвалявалася. «Таварыш старшыня райвыканкама, мы прыйшлі, каб папрасіць вас, чтоб пакінулі ў школе настаўніка Івана Мікалаевіча». Гэтым вялікім словам яна аддала ўвесь свой пал душы, і не толькі душу, а і голас. Іншыя ўжо маглі, пакуль яна гарэла перажытым, адказваць апейку. З якой яны школы, з якога класа, па якіх прадметах у іх Іван Мікалаевіч, як яго прозвішча. Нарэшце апейка высветліў, што дзеці з крыцкай школы, што настаўнік, за якога яны прыехалі заступіцца, Іван Мікалаевіч Гарошка. Апейку былі вядомы не толькі гэтае прозвішча, але і той, каму яно належала. Гарошка настаўнічаў у сваёй роднай вёсцы ўжо з 10 гадоў, яшчэ тыя гады, калі настаўнічаў і ён, апейка. Апейка быў амаль незнаёмы з ім, бачыліся толькі некалькі разоў на настаўніцкіх сходах, але апейку добра было вядома, што Гарошка настаўнік такі, якіх мала не тое, што ў раёне, а і ў цэлай акрузе. Пра гэта казалі ўсе, хто калі-небудзь быў на яго уроках. От і дзеці, смялеючы, памагаючы адзін аднаму, перабіваючы, з захапленнем казалі цяпер так добра, так цікава пра 905 год, пра рэвалюцыю ў Пецярбурзе, пра Леніна расказваў, пра пяцігодку, пра тое, якія дзе заводы будуюцца, як добра будзе жыць скора, і от жа бяда якая, цяпер Івана Мікалаевіча знялі з настаўнікаў. Сказалі, што яму няможна вучыць дзяцей, бо ён служыў пры цары, у царскай арміі, быў царскім афіцэрам, і што ён будзе вучыць дзяцей супроць савецкай улады. Але ж яны ведаюць, што хоць Іван Мікалаевіч і быў у царскіх афіцэрах, але ж ён зразу, як пачалася савецкая ўлада, перастаў служыць цару. І цара ён зусім, гэта яны самі чулі, не любіў ніколі і не любіць. І афіцэр ён не з памешчыкаў якіх-небудзь, а з простых людзей, з іх жа сяла. І ўсе добра зналі яго бацьку, і ўсе бачаць, што ўсе гады ён, Іван Мікалаевіч, за адну савецкую ўладу стараецца. Апейку вельмі ўсхвалявала дзіцячая шчырасць. Слухаючы малых, нібы вярнуўся ў сваю нядаўнюю мілую мінуўшчыну. Нібы зноў быў настаўнікам. Як настаўнік ён добра адчуваў, як важна дзецям тое, што яны кажуць тут, і тое, з чым яны пойдуць адсюль, куды прынеслі свае давер'е і надзею. Таму жыццёвы вопыт дадаваў да ўсяго сваю долю цвярозай няпэўнасці. Ведаў апейка, як няпроста будзе замацаваць у іх веру гэту і надзею. А да ўсяго, што б там ні было, радаваў сам факт. Малыя самі ўсталі за праўду,
вясковыя сарамяжыя прыйшлі ў райвыканкам. Малыя грамадзяне будучыні. Ён нібы не паверыў. Хто вас падгаварыў, чтоб прыйшлі прасіць за Івана Мікалаевіча? Дзеці здзівіліся. Ніхто. Мы самі. Шкада стала. Мы і надумаліся. Няправільна яго знялі. Скажыце, няхай ён зноў вучыць. З буту не давалі, пакуль не сказаў, што павязу. Дядька з пугай пакруціў лысай галавою са здзіўленнем і пашанай. Як машкарэча населі. Апейка ведаў ужо, і што Гарошку знялі, і як усё было. Хтосьці з пільных гарошкавых землякоў, можа быць, ім вывучаных, месяцы 2 назад напісаў сталічную газету, што ў крытах у школе пры патуранні сельсавета і раённага кіраўніцтва замаскіраваўся класава чужды элемент, белагвардзеец, які з залатымі пагонамі і з вінтоўкай у руках ваяваў за цара і всякіх урангеляў і губіў няшчадна трудавы народ. У газеце з пісьма зрабілі копію, якая і трапіла на стол сакратару юравіцкага райкама партыі. Ліст гэты чытаў у кабінеце Башлыкова і Апейка. Пад усім, што паведамляў невядомы аўтар газеце Башлыкову, стаяла гордая «Непримирымый селькор». Башлыков аддаў пісьмо Харчаву з рэзалюцыяй, напісанай зверху коротко і ясна «Проверить, принять меры, доложить». Харчаў за які дзень праверыў, і на другі дзень лёс Гарошкі рашыўся. Гарошку знялі з настаўнікаў. Харчаў прапанаваў таксама арыштаваць, і каб не Апейка, Гарошка даўно быў бы за кратамі. Башлыкоў падумаў, павагаўся і схіліўся да Апейкі. У Апейкі былі моцныя довады. Гарошка трапіў у афіцэры не па сваёй ахвоце, а як настаўнік. У грамадзянскую вайну ніякім белым не быў, рабіў дома, быў потым у чырвонай арміі. З першых жа мірных дзён сваіх пасля арміі увесь час у сяле. Але вярнуць Гарошку на настаўніцкую працу Башлыкоў не згадзіўся цвёрда, рашуча. І от гэтыя дзіцячыя шчырыя твары, гэтая вера і надзея. Што ён, старшыня райвыканкама, Апейка, можа сказаць ім? Любым і ясным, якія думаюць, што ў свеце ўсё так проста, што праўда і справядлівасць рэчы абавязковыя і лёгкія, не ведаючы добра, што сказаць ім. Ён знарок стаў распытваць кожнага, як хто вучыцца, ці добра паводзіць сябе ў класе, ці памагаюць бацькам. Ну што ж, сказаў ён, гатовы развітацца. Дзякую за тое, што вы сказалі. Я перадам усё, каму трэба, скажу, што вы прасілі. Вот і ўсё. Бывайце здаровы. Некаторыя ўжо сабраліся, абнадзеяныя кіраваць да дзвярэй, калі бялявая з ружовымі плямамі насцярожылася. Дак як? Аставіць нам Івана Мікалаевіча? Я ж сказаў, перадам, што вы прасілі. Не, вы скажыце. Аставяць? Я буду прасіць. Не, вы скажыце. Апейка нічога не сказаў, толькі лагодна, як бацька, які не хоча крыўдзіць малога і не можа даць усяго, што той просіць, усміхнуўся. Ну, шчаслівай вам дарогі. Яны пачалі выходзіць не вельмі ахвотна, не вельмі ўсцешаныя, найбольш таму, што дзядзька з пугаю штурхаў іх да дзвярэй. Не парадаваў іх. Але што ж ён, Апейка, мог сказаць ім іншае? Адразу за імі ў кабінет ступіў
Бялявы хлопец у зацяганай, але крамнай паддзёўцы, у ружовай і залатанай пад каўняром нязрэбнай сарочцы. Кепка ў яго руцэ была таксама гарадская, з размоклым ад дажджу казырком. «Можна зайсці?» Хлопец пытаўся ціха, далікатна. «Заходзьце, сядайце». Ён і ішоў ціха і сеў на ўскрай крэсла, пад уважлівым апейкавым позіркам няёмка адвёў шэрыя з нейкай задуменнай прытоенасцю вочы, потым сустрэўся з апейкавымі, і позірк быў ужо цвёрды, рашучы і разам з тым даверлівы. «Мяне завуць Глушак Сцяпан». Ціха і не адводзячы вачэй ад апейкавых, сказаў ён. «Я падаваў заяву ў Вадавічы, хацеў паступіць у Вадавіцкую камуну. Мне спачатку сказалі, што добра прымуць, а потым адмовілі. Сказалі, што не могуць прыняць, таму што мой бацька кулак». «Вы з Куранёў?» – перабіў яго апейка. «З Куранёў», – кіўнуў хлопец. Ён нелёгка, але цвёрда дадаў: «Я сын Глушака Халімона. Мабуть, знаеце, мой бацька кулак. На яго наложана цвёрдае заданне, але я яго кінуў, мы з ім цяпер як чужыя». «Чаму вы яго кінулі?» – зацікавіўся апейка. Хлопец помаўчаў, задумаўся. «Я і сам не знаю, як сказаць. Трудно было жыць з ім, просто не можна жыць стало. Я хацеў з ім жыць. Думаў спачатку, што нічога, што прывыкну. Цярпеў доўго. Бацька ж усё-таки. Да і матку было шкода. Знаеце ж, як матцы, калі сын кідае. Хацеў перацярпець, але не выцерпеў». Ён па-ранейшаму не адводзіў ад апейкі ціхіх задуменных вачэй. Помаўчаў зноў, загаварыў ад душы, шкадуючы з болем. «Ён, мой бацька, жыве для аднаго, што паболей сабе, хоць як, ну, вот праўдай ці няпраўдай, што паболей нажыцца. Прагны просто жах. Ён з-за таго усіх парабіў, усё адно як парабкамі. І сыноў, і матку нашу, і Ганну. Чужых парабкаў не бярэ, баіцца. Дык свае, як парабкі. Дыхнуць проста няма як». І позірк, і тон яго гаворкі былі такія шчырыя, што апейка чуў, праўду кажа. Не маніць. Так нельга маніць. І раней не было цярпець як, а цяпер дык чаго цярпець? Цяпер, калі ўсё пачынае па-новаму быць, дык я і кінуў яго. Шчапіліся адзін раз, як не загрудкі, я і кінуў. Пайшоў жыць на волю, як усе людзі. А не шкада яго, бацьку? Не. Можна сказаць, не. Глянуў ён проста, падумаўшы, дадаў: матку шкада. Папамучылася яна. Не маніць, праўду кажа, падумаў апейка і злавіў сябе на тым, што спачувае хлопцу. Успомніў раптам, што ў Глушака ёсць яшчэ сын. Пра гэтага сына апейка ведаў ужо нямала. А з братам як? Дружна жылі? Дружно. Ён адвёў вочы, позірк стаў важкі, нядобры. Губы злосна таргануліся. Дружно? Мне такога брата век бы не бачыць, чтоб яго зямля не насіла. З таго, як Сцяпан гаварыў, апейка вывеў, што ён недзе вучыўся.
Запытаў, дзе, чаму не давучыўся, пацікаўся, ці любіць кніжкі, што чытаў, якія з іх спадабаліся найбольш, ці чытае газеты, ці ведае, што робіцца ў свеце. Хлопец адказваў лёгка, ахвотна. Пра гэта гаварыць яму было куды больш даспадобы, як пра бацьку, пра бяду, якая захмарыла ўсё яму. Чым больш апейка пытаў яго, чым больш слухаў, тым больш бачыў, хлопец разумны, дапытлівы. Талковы хлопец, чулая душа, чулая да ўсяго і да новых павеваў. Шкада толькі, што сваяцтва такое. Думка нечакана паставіла побач хлопца і самога, зблізіла. Таксама з плямаю, якой не заслужыў. Таварыш па няшчасці. У думцы было і багата іроніі, і трохі суму, і была невясёлая праўда. Апейка адагнаў непатрэбную думку, уважна зірнуў на Сцяпана. Вучыцца, пэўна, хочаш? А не хацеў бы. Шчырыя вочы не таіліся, загарэліся на міг і згаслі. Хацеў бы. Дак куды ж цяпер паступіш? Зразу скажуць: кулацкі сынок. От папрацую, дакажу, тады, можа. Думаеш, дакажаш? Хачу даказаць. Апейка раптам адвёў вочы, задумаўся. Не першы раз узяў асцярожны, цвярозы одум. Нашто яму, апейку, ўсё гэта? Нашто рызыка? Каму, толькі не яму брацца за рызыкоўнае, не яму, у якога ў самога не ўсё чыста ў біяграфіі, у якога не абы якая пляма, і не цяпер, калі так блізка чыстка. Дзе ўсё будуць перабіраць, дзе ўсё могуць павярнуць і так і інакш. Ён і так за колькіх ужо заступіўся, за якіх другія не адважваліся. Прыгадаюць калі-небудзь, і, можа быць, вельмі скора. Тое, што ён цвёрды з сапраўднымі ворагамі, заўсёды не заўважаць, а гэта прыгадаюць, перакруцяць. Вельмі можа быць такое. Як ты дакажаш праўду сваю, Харчаву, Башлыкову, іншым Харчавым? Падумаў, шкадуючы, трэба ж столькі блытаных лёсаў ідзе. І трэба ўсё разблытваць самому, кіруючыся толькі сваім сумленнем. Сумленнем было ў галаве, калі ён, узняўшы вочы, зноў паглядзеў на Сцяпана. Той не зводзіў шчырага трывожнага позірку, як бы бачыў, што прысуд яму вырашаецца цяпер, у гэты момант. Гэты позірк, трывога і надзея, жывая надзея, жывы лёс чакалі ад апейкі праўды і смеласці. Чалавек з цябе, канешне, можа выйсці, непаганы чалавек, карысны, падумаў ён, гледзячы ў Сцяпанавы вочы. У думках прайшло раптам яснае, вясёлае: от яна, новага сіла, ад самога глушаковага дрэва адрывае галінай, роднага сына адарвала. За гэтым зразу ж вясёлае, дужае выспела рашэнне. Што ж, так і быць, бяры ты плынь, нясі яго з сабою. Мы чысці для новага, для нашага жыцця. Апейка ўстаў з-за стала, цвёрда паклаў на стол далонь. Добра, пагавару, уладжу ўсё. Уладзіце? Сцяпан ускочыў, не верыў яшчэ. Толькі каб не падмануў потым, каб не прыйшлося чырванець, ён як пакляўся: не будзеце. Ну, тады бывай здароў. Апейка падаў яму руку. Бывайце здаровы. Сцяпан вылецеў з кабінета. Апейка глядзеў з-за стала. Уваходзіў той з доўгімі жаўтлявымі кудламі. Ціха, акуратна прычыніў дзверы за сабой, зняў зайцовую шапку, няўпэўнена пакланіўся.
Добрый дзень жалаю вам. Апейка адказаў, не тоячы цікаўнасці. Цяпер ён бачыў, што не памыліўся. Поп. А каб не доўгія космы, дык і не думаў бы, спаткаўшы дзе-небудзь. Світа рудая, зайцовая шапка, дужыя чырвоныя рукі. Селянін, ніхто іншы. Рукі каравыя, жылаватыя, відаць, што ў зямлі корпаліся, і пастава важкая, сутулая, толькі от рукі з зайцовай шапкай на жываце склаў, як на казанні. Бачыў, маладыя карыя вочы таксама нізалі, выведвалі яго. З чым прыйшлі? Запытаў стрымана афіцыйна. Не толькі таму, што не любіў гэтых божых служак, а і таму, што хацеў, каб гаворка пайшла зразу ў строгім афіцыйным кірунку. Прыйшоў я з рашэннем вялікім, пакорліва загаварыў поп. Вялікім для мяне, бо яно павінна зразу перамяніць увесь строй майго ранейшага жыцця. Не зводзячы вачэй з Апейкі, як бы нецярпліва чакаючы прысуду, ён сказаў: «Я рашыў змяніць чорную расу свяшчэнніка на сялянскую світку». Апейка адказаў з іроніяй: «Вы ўжо змянілі яе?» «Змяніў», — спакойна згадзіўся ён, — «а сэрца яшчэ раней». Ужо даўно пад уплывам савецкай газеты «Правда» і журнала «Бязбожнік» я прыйшоў да вываду, што Бога няма, і што рэлігія, як правільна вучаць бальшавікі, ёсць опіум народа. І той, хто служыць рэлігіі, ёсць абманшчык, які ідзе супроць народа і савецкай улады. Газета «Правда» і журнал «Бязбожнік», які я чытаю ўжо другі год, адкрылі мне вочы, і я не хачу болей служыць рэлігіі і абману. Я хачу цяпер служыць савецкай уладзе, чтоб выкарчоўваць святы дурман з людскіх галоў. Я прыйшоў да вас з адзінай мэтай, каб атрымаць яснае настаўленне, што мне трэба рабіць для гэтага. Пільныя карыя вочы увесь час не выпускалі Апейку. Апейка глядзеў на здаровы загарэлы твар, на гладкія чырвоныя шчокі і тоўстыя губы, якія, мабыць, любілі смачненькія, і думаў: хітры, разумны ліс. Пачуў, што паленым пахне, што лепш пераадзецца, не тоячы, што не вельмі верыць у шчырасць папоўскага ўчынку, сказаў усё ж: «Гэта пахвальна, што вы прыйшлі». Памаўчаў, проста зірнуў карыя вочы чужа востра. Няхай бачыць, што ён, Апейка, разумее ўсё, як яно ёсць. Значыцца, вы пытаецеся, што рабіць, каб памагчы нам. Іменна па гэта я прыйшоў да вас. Вельмі добра. Калі так, растлумачу. У іранічным ладзе апейкавай гаворкі паявілася дзелавітасць. Вы свяшчэннаслужыцель, служка рэлігіі, якая, як вы сказалі, дурманіць людзей. Так, рэлігія, мы не тоім гэтага, адна з самых чорных сіл, якая перашкаджае нам, бальшавікам, адна з самых чорных і ўчэплівых. Нашы агітатары самі ў рэлігіі слабаватыя. Агітацыю вядуць, не ведаючы добра справы, наогул. Вы ж, мабыць, прадмет гэты ведаеце дасканала? Я вучыўся мала. Ну, все-таки больш за нашых. Ведаеце канкрэтна з фактамі. У вас ёсць веды. Дужая, з жаўтлявымі пасмамі галава сціпла кіўнула. Веды такія-сякія, канешне, ёсць. Апейка параіў: от ты павярніце веды свае супроць рэлігіі. Я паспрабую. У вас гэта павінна добра выйсці. У вас не толькі веды, а і аўтарытэт. Сам слуга Божий супроць. Это само по сабе значыць штосьці.
Поп кіўнуў галавою. Кіўнуў важка, як бы паказваючы, што справа гэта вся няпростая яму. Падзякаваў апейку за параду, паказаў нават, што збіраецца ісці, але схамянуўся, зірнуў заклапочана. Даруйце, але цяпер, калі я пераступаю на новую сцежку, на плечы мае кладуцца і зямныя турботы. Мне трэба думаць пра тое, каб зарабіць свой сумленны кавалак хлеба. У сельсавеце ёсць вакансія начальніка пошты. У апейку зноў ліп дапытлівы позірк. Апейка не чакаў гэтага, задумаўся, параіў потым. Вакансіі будуць. Папрацуйце, пакажыце сябе, там паглядзім. Вы не сумнявайцеся ва мне. Я прынёс вам душу, якая прагне ачышчэння. Я не сумняваюся. Мы будзем меркаваць пра вас па тым, што і як вы будзеце рабіць. Я буду рабіць з чыстай душой. Толькі мне б хацелася, каб вакансіі будуць. Поп зірнуў на апейку і надзеў зайцовую шапку. За акном ужо вечарэла. Апейка апрануўся, каб ісці дадому абедаць, калі ў кабінет уварваліся двое, старая і дзяўчына. «Ой, божачко ж, божа!» – залямантавала старая, як толькі ўбачыла яго. Яна была ў адчаі. «А што здарылася?» – здзівіўся апейка. Старая, дробная, сухенькая, на яго пытанне толькі залямантавала галасней. Ён павёў позіркам на дзяўчыну, дзяўчына пачырванелая, кусала губы і ледзь стрымлівалася, каб не расплакацца, як маці. «Мар'я Матвеевна!» – узяў апейка старую за локаць. «Я плачу не разумею и слез не люблю. Скажите мне толком, чалавечымі словамі». Ён лагодна пасадзіў старую на крэсла, стаў, чакаючы, што яна вытра слёзы, загаворыць, але старая загаласіла яшчэ горш. Апейка перахапіў слёзны позірк дзяўчыны, знарок недовольна з папрокам паківаў галавою. «Ай-яй-яй, ну хіба так можна?» Дзяўчына хліпнула, няёмка вытерла слёзы, схілілася над маткой. «Мамо, ну не трэба, мамо!» Маці трохі прыціхла, але не пераставала плакаць. «Божачко ж, божа!» – гаварыла яна праз слёзы, хітаючы горка галавою. «Што ж ето будзе? Божачко ж, божа!» Дзяўчына раптам схамянулася, нібы штосьці згадаўшы, выпрасталася, хутка сунула руку пад картовы каптан, рашуча выхапіла з-за пазухі нейкую пакамечаную і згорнутую паперу, падала апейку. У той жа момант выхапіла паперку з апейкавых рук, разгарнула, пашукала неспакойнымі, нецярплівымі вачыма, падала зноў, паказала, што трэба глядзець. Гэта была газета, мінская газета. Апейку зразу кінулася ў вочы вострае, калючае, чорнае. «Нацдэмаўскі падбрэхіч». Першыя ж словы захапілі ўвагу так, што на час забыў і пра дзяўчыну, і пра маці, што яшчэ ківалася, горкала-бошкала, страшачыся невядомасці. У гэты сусветна адказны час, калі класавая барацьба бязмежна абвастраецца, класавы вораг выкарыстоўвае любыя метады, каб расстроіць шчыльныя шэрагі бальшавіцкай моладзі, каб адхіліць іх, а ў канчатковым выпадку адарваць іх ад генеральнай лініі бальшавіцкай партыі. Асаблівую ролю адыгрываюць у гэтым ланцуговыя сабакі, наёмныя служкі сусветнай буржуазіі і сусветнага нацыянал-фашызму, нацдэмакраты розных масцей гатункаў. Гэтыя вылюдкі, злейшыя ворагі працоўнага чалавецтва, спадзяваліся на нашу палітычную слепату, спадзяваліся, што ім удасца непрыкметна пралезці ў нашы рады, тайна весці сваю брудную работу буржуазных
паслугачоў, але іх разлікі праваліліся. Дзякуючы вострай бальшавіцкай пільнасці вужачыя гнёзды гэтых замежных падкідкаў нацдэмаў выкрыты, і па іх раз'юшаных руках ударана са ўсёй бальшавіцкай прынцыповасцю і смеласцю. Вся студэнцкая грамадскасць з энтузіязмам ухваліла гэтыя неабходныя меры, аднак мы не можам закрываць вочы на такія агідныя факты, што сярод некаторай, няхай нязначнай часткі моладзі ў мінскіх інстытутах знайшліся аслепленыя, страціўшыя класавае чуццё інтэлігенцікі, якія не толькі не далучыліся да суцэльнай масы студэнцтва, а фактычна сталі на бок выкрытых і асуджаных усёй масаю нацдэмаўскіх багоў. Адзін з такіх нацдэмаўскіх падбрэхічаў, так званы паэт Алесь Маёвы. Апейка хоць ужо здагадваўся, пра каго гаворка, запыніўся. Алесь Маёвы, так званы паэт Алесь Маёвы, в сваім лакейскім асляпленні дакаціўся да таго, што нават выступіў на сходзе літфака, дзе спрабаваў узяць пад абарону выкрытых багоў з бруднага нацдэмаўскага балота. Вось да чаго можа давесці страта класавага чуцця і пагарда разбэшчанай паэтычнай асобы да імкнення і волі калектыву. Камсамольская ячэйка правільна зрабіла, што прынцыпова разабрала гэтую анархічную вылазку і ударила па руках наваяўленаму нацдэмаўскаму падбрэхічу і адвакату. Камсамольская ячэйка універсітэта з уздымам выключыла паэта Алеся Маёвага шэрагаў камсамола, як адшчапенца і перараджэнца. Камсамольцы універсітэта аднадушна рашылі таксама хадайнічаць і аб выключэнні Маёвага з універсітэта. У універсітэце не павінна быць месца разлажыўшымся нацдэмаўскім падпявалам і перараджэнцам. Пад артыкулам стаяў подпіс «Студэнт Г.Скі». Апейка хвіліну глядзеў на гэты подпіс, як бы стараючыся прачытаць яшчэ нешта. Ён не разумеў нічога. Тое, што ён прачытаў, было зусім не падобна на хлопца, якога ён ведаў. Яно было такое непадобнае, аж не верылася, што гэта пра таго ж самага хлопца. Першае ж адчуванне было, што ўсё гэта паклёп злосны і беспадстаўны, але тое, што гэта было надрукавана, што ўчынак паэта Маёвага быў абмеркаваны і што тут толькі расказвалася пра тое, што было, заблытвала думкі. Ён ухапіў трывожным позіркам словы «знайшліся аслепленыя», страціўшыя класавае чуццё інтэлігенцікі, зноў ужо не так хутка, нецярпліва, а з цвярозай пільнай развагай стаў перабіраць радок за радком, як адшчапенца і перараджэнца. Засела ў апейкавай галаве, калі ён зноў дачытаў артыкул, утаропіў позірку загадкавае «Студэнт Г.Скі». Усё ж апейка это цяпер адчуваў асабліва добра. Артыкул быў туманны. Пры тых вельмі моцных, ясных палітычных абвінавачваннях амаль нічога пра факты. Факты ўсе гэтыя вельмі агульныя. Выступіў, заступіўся, дакаціўся. Але гэтая неяснасць, туманнасць доказаў якраз і трывожылі апейку больш за ўсё. За імі магло быць усё, самае страшнае. Хоць што магло быць горш? Страшнае, відаць, ужо здарылася. Асабліва страшнае таму, што неспадзяванае. І неспадзяванае, і незразумелае. От, паехаў вучыцца, сказала раптам са шкадаваннем матка.
У людзі захацеў выйсці, выказала не першы, відаць, раз набалелая ўжо. Вывучыўся. Апейка пачуў гэта і як папрок сабе. Ён быў тым, хто ўгаворваў яе, каб не трымала пры сабе, пусціла ў свет сына. Не вытрывала, з бязлітаснай строгасцю асудзіла сябе, яго, апейку. Як чула сэрца, сядзеў бы дома ціха, бедны ды рады. Апейка не запярэчыў ёй. Ведаў, што спрачацца пустое, не дакажа цяпер нічога. А больш не мог спрачацца таму, што бачыў яе вочы. Гэты позірк запомніўся яму навек, прытомлены, выцвелы ад гадоў, ад пыльнага ветру ды сонца. Амаль ужо бясколерныя вочы яе былі надзіва празрыстыя, як бы свяціліся знутры. Можа, таму, што ў іх яшчэ былі слёзы, што яны так свяціліся. Апейка не тое, што адчуў, а ўбачыў у вачавіткі такую нязмерную пакуту, такое гора і такую трывогу, што здаўся сам вінаватым. Нібы сам быў злачынцам перад ёю. Няхай бы сядзеў дома ціха, мімаволі адвёр позірк, заўважыў, як пільна, востра глядзела маладымі яснымі вачыма яе дачка. Што ён мог зрабіць для іх? Всё, што ён мог пакуль, ён мог адно — супакоіць і хоць трохі абнадзеіць. Ён мог гэта і ведаў, што гэта трэба зрабіць. Перш за ўсё. Ерунда нейкая, сказаў ён як мага спакойна. Абыякава згарнуў, абыякава адкінуў газету. Ерунда. Напісаў нехта, мабыць, па злосці. Па злосці? Канешне, па злосці. Ухапілася, засвяцілася матка. Парэпанымі, крукаватымі пальцамі стала борзда выціраць павесялелыя вочы. Дак жа пішуць, абмяркоўвалі на сходзе. Не паддалася сястра. Глядзела ўсё так жа востра, недаверліва. Ну і што? Што абмяркоўвалі? Всё магло залежыць ад таго, як далажылі, як паказалі тое, што было. Не па праўдзе паказалі, не разабраліся, выключылі ж пішуць. З камсамольцаў, з універсітэта хочуць. Эх ты, падумаў недовольна апейка, але загаварыў спакойна, стрымана, увесь час, не гледзячы, бачыў уважлівы матчын позірк. Маглі выключыць, не разабраўшыся пад гарачую руку, паддаўшыся таму, хто нагаварыў са злосці. Дзіва што? Супакояцца, разбяруцца, пераменяць усё. Пераменяць? Абавязкова? Па злосці, Ніна, падтрымала апейку матка. Ету праўда, па злосці, па праўдзе такога і падумаць не падумаў ніхто. Па злосці, падумала заклапочана, толькі ж хто ето на яго мог так уз'есціся? І за што? Ету ж трэба, з'есці гатоў. Навярнуў такога, што страх слухаць. На хлопца, які век птушаняці не зачапіў. Не тое, што чалавека. Яна глядзела на апейку, шукала ў яго згоды, і ён згаджаўся, падтрымліваў яе. Кажуць, заступіўся за кагось, за паганага бога якогось. Цяпер усе багі паганыя сталі. Слова не скажы добрага, а ён і заступіўся. Слово, можа, толькі сказаў, дак я ты нелюдь і уз'еўся. Навярнуў такое на чалавека па злосці, канешне, па злосці ўсё. Дак, кажаш, вернуць усё яму? Павінны вярнуць, а як жа іначай? Кеп жа тое было, дай божачко. Ніна маўчала. Было відаць, не супакойвалася. Ужо не так для маці, як для яе, сказаў. Скоро поеду ў Мінск на сесію ЦВК. Зайду, сам разбяруся ва ўсім.
Паказваючы, што з гэтым кончана, што гаварыць больш няма чаго, пацікаюся: а як там дома? З хлебам, з картопляю. Ды картоплі хопіць, і з хлебам. Пераб'ёмся неяк. Матка зноў згадала, як чуло сэрца, калі ехаў, як знало, не так сабе балело, сядзеў бы няхай дома ціхо. Всё будзе добра, Мар'я Матвеевна. Дык, кажаце, хлеба хопіць? Апейка да канца трымаўся спакойна, разважна, не паказаў трывогі ці няпэўнасці і тады, калі праводзіў на ганак, развітваўся. Толькі калі вярнуўся ў кабінет, стаў сярод пакоя, ужо не тоячыся, у важкім роздуме. Што там здзеялася? Ён забыў, што збіраўся быў ісці, стомлена сеў на край стала і сядзеў змроку, не варушачыся, думаючы гэтае адно, што там здзеялася. Всё, што ён прачытаў, было такое неспадзяванае, так не пасавала з тым, што ён ведаў пра хлопца дасюль, што і цяпер яму не верылася. Думалася пра нейкую невядомую недарэчнасць ці несправядлівасць. Разам з тым галава ўжо неспакойна дашуквалася прычыны таму, што магло прывесці да таго сходу, да ўсяго, што было там, на сходзе, да гэтага туманнага і страшнага артыкульчыка ў газеце. Што ў тым артыкуле праўда і што няпраўда? Колькі яе праўды і якая яна? Думкі біліся ў пошуках, загадкі ішлі адна за адной, самыя розныя, завабілі, ашукалі? Ачмурылі прыгожымі і лжывымі словамі? Пакарысталіся маладой даверлівасцю ці неразумная ганарлівая задзірлівасць, жаданне паказаць сваё «я»? Няўжо і праўда перарадзіўся, перакінуўся к чужым радам, разлажыўся, разбэшчаны прагай славы, аблытаны настаўнікамі? Не, быць не можа. Што ж тады? Паклёп? Злы нагавор? Помста нядаўняга таварыша, з якім шчапіўся чаго-небудзь? А можа, дробязь якая раздутая ў слана? Можа, якая-небудзь юначая дапытлівасць там, дзе некаторыя лічаць пытанні лішнімі? Ці шкадаванне чулай, не вельмі мудрай душы? Голас чулага і сляпога сумлення, якое багата чаго яшчэ не разумее, і за якое даў пенькай па галаве. Нічога не было вядома, і адказу не было. Былі толькі пытанні. Стараючыся дайсці да ісціны, ён стаў перабіраць у памяці тое, што ведаў дасюль пра яго, і яшчэ ці даўно здавалася такога яснага, зразумелага хлопца. Ён успамінаў неяк чужы, неяк суддзя, можа быць, як бацька, які ўбачыў раптам сына ў неспадзяванай, незразумелай бядзе, якому трывожна ад яшчэ нязвыклай невядомасці. Ад гэтага тое, што ён згадваў іншы раз і раней, сёння ішло в асаблівым, неспакойным і вострым святле. У памяці ажыло далёкае, якім ведаў яго ў пачатку. Дзікаваты і хваравіты хлапчук нічым асабліва не кідаўся ў вочы, быў хіба затоены, як мала хто. І калі не ведаў чаго-небудзь, вельмі ж ніякавеў, пунцавеў увесь. Добра помніцца, вельмі здзівіўся, калі раптам трапіў на вочы яго верш пад абгорткаю спісанага сшытка. Верш быў і цяпер помніцца пра поле, пра завею, пра адзінокую крывую хатку ў полі. Дзіўна, не забываліся радкі з яго. У полі халодным, под ветрамі дзікімі, хатка малая стаіць, удалеч бескрайнюю,
вокнамі ціхімі век баязліва глядзіць. У хаце на печы туліліся, мерзлі дзеці. Бацька паехаў у лес, маці пайшла кудысьці. Цяпер не помнілася куды. Нядобра дзецям адным, халодным і галодным, шкадаваў іх аўтар. Але і крывую хатку і верш грэла надзея, што бяда не вечная. Бацька, як вернецца, печка затопіцца, матка іх будзе карміць. Не вельмі зграбны, не вельмі арыгінальны, верш гэты захапіў тады незвычайнай шчырасцю, не дзіцячай клопатнасцю, песеннай маляўнічасцю. Напісаны, пэўна, пад уплывам Купалы, ён гаварыў, мабыць, і пра перажытае малым паэтам. Дзіўна кранаў нешта чулае ў сэрцы, хваляваў, трывожыў. Гэта была радасная неспадзеўка, адкрыцце. Талент, паэт у іх школе, у іх адвеку беспаэтнай лясной глушы. Нібы нанова ўбачыў малога. Калі заняткі скончыліся, папрасіў астацца. Сеў перад ім на парце, уважліва, яшчэ не зусім верачы, угледзеўся, запытаў пра верш. Сам напісаў. Але сцепануўся, нібы яго хацелі ўдарыць, зірнуў са страхам, гатоў быў кожны момант кінуцца наўцёкі, потым ужо гарэў, нібы яго злавілі на нечым саромным. Не падымаў галавы, стрыжанай з каротенькімі мяккімі валаскамі, з чарнільнай плямай ля вуха. Калі пахваліў яго, а ведаеш, верш добры. Праўда, добры? Ён толькі ніжэй звесіў галаву. Гэта не адзін? Не адзін, праўда? Багата ў цябе іх? Не хацеў адступацца ад яго, але тады так і не дабіўся нічога. Хлопец таропіў вочы кудысьці пад парту і маўчаў. Ужо калі дазволіў яму ісці, ля парога затрымаўся, зірнуў, выціснуў жаласна. Не кажыце нікому. Вучыўся не лепш за іншых. Матэматыка даходзіла нават горш, як другім. Вылучаўся між іншых, можа, хіба толькі асаблівай, нейкай затоенай маўклівасцю. Маўклівы быў амаль заўсёды, паглыблены ў сябе, і самалюбны быў. Ды яшчэ ўпартасць незвычайная ў позірку. Праўда, ўсё гэта набыло нейкае значэнне пасля таго, як адкрыўся з вершам куточак затоенай душы. Калі б не гэтае, можна было б лічыць, ва ўсім такі ж, як і ўсе іншыя, не горшы і не лепшы, свой сярод сваіх, дзіця балотнай беднасці і дзікасці. Век у будні, у свята, у зрэб'і, у лапцях. Адна пафарбаваная паркалёвая сарочка з белымі гузікамі. Ботаў, можа, і не абуваў ніколі. Потым не раз ездзіў у яго буду, купку хат сярод панурага лесу, заходзіў у яго дамоўку. Хата была трухлявая, цесная, нізкая, галава даставала ледзь да столі, да пабеленых бэлек. Была цёмная, у 3 гнілых мізэрных акенцах не адна шыбка была заткнута анучамі. Сеўшы першы раз на асінавы ўслон ля акна, агледзеўся з неабыякім хваляваннем. Згадаў нанова знаёмы верш. Тут проста ў вачавіткі было відна, што нарадзіла тыя шчырыя маркотныя радкі. Іх жыло тут 3, акрамя хлопца, маці ўдава, ды меншая сястра Ніна. Бацька ўжо багата гадоў ляжаў недзе ў салдацкай магіле, і маці нібы жартам, нібы і сур'ёзна казала пра малога: «Мужчынка мой, хадзяін наш». Хадзяін тады сядзеў каля палацяў, набычыўшыся, таропіў вочы ў земляны дол і не пярэчыў. Ад хаты гэтай да школы было немала небагата, 7 кіламетраў, амаль увесь час між лесу ды балота. Кожны дзень у цяплынь і ў сцюжу, ў слату і ў завеі хлопец са зрэбнай матчынай торбачкай цераз плячо цярпліва мераў гэтыя 7 кіламетраў. Мераў з купкай сяброў, ці здаралася,
найбольш у непагодныя дні адзін. Было ўсялякае. Адзін раз мала не прапаў між белага балота, мяло вельмі. Што ні крок, то па пояс, па грудзі ў снег, знясіліўся ўшчэнт. Другі раз быў месячны вечар, мароз прадзіраў рэбры пад світкамі, піліпаўскі мароз у траіх з такімі ж, як сам, хлопцамі ледь не трапіў у зубы раз'юшаных ад голаду ваўкоў. Махалі ламачынамі, торбачкамі, спрабавалі крычаць, гразіцца, чулі, як сцінае сярэдзіны ўжо не толькі холад, а і страх, гайня не адставала, ўся насядала. Хто ведае, чым бы кончылася, але ім пашчасціла. Пад'ехалі акурат падводы з дзядзькамі, дзядзькі адагналі клыкастых. Ён, настаўнік, калі даведаўся пра здарэнне, параіў дзецям уладзіцца хоць на зіму ля школы. Хлопцу ж сам найшоў хату, даў гаспадыні грошай. Хлопец пераначаваў 2 ці 3 ночы. Уцёк. Пытаўся тады яго, можа, пакрыўдзілі чым-небудзь, супакоіць хацеў, калі і пакрыўдзілі, бяда невялікая, можна іншую хату наняць, але хлопец, гледзячы ўдол, упарта пакруціў галавою, не трэба. Так і не здазнаўся чаму. З таго дня хлопец зноў мераў дарогу кожны дзень, пакуль не скончыў школу. Гарачым і бліскучым летнім днём з маткаю завёз яго на станцыю, купіў білет да Гомеля, даў грошай на дарогу. Выправіў у рабфак. І к вялікай удачы узрадаваўся, калі той прыслаў ліст, што здаў экзамены, што яго прынялі. Але найбольш парадаваў хлопец ўсё ж тады, калі на другую ўжо восень прыслаў газету з першым надрукаваным сваім вершам. Тую газету бярог і цяпер, хоць яна была цяпер не адна. Дома быў цэлы пачак розных па назвах і па даўнасці газет, якія зберагаў, як дарагое і важнае. Цяпер, калі хлопец вучыўся ў Мінску ва ўніверсітэце, вершы нярэдка друкаваліся амаль ва ўсіх сталічных газетах. Неяк у адным з нядаўніх лістоў Алесь, між іншых навін, сціпла пахваліўся, што хутка, можа быць, выйдзе нават цэлая кніжка. З той пары, як вершы сталі паяўляцца часта, ён падпісваў іх ужо не сваім прозвішчам, а прыгожым паэтычным псеўданімам Маёвы, Алесь Маёвы. Апейка ніколі не зважаў асабліва на прозвішчы, але хлопца не судзіў. Гэта быў, калі падумаць, не такі ўжо і нікчэмны ўчынак. Як-ніяк хлопец, не проста хлопец, а паэт. Не выходзіць жа паэту ў свет са сваім недарэчным «Заяц-хама». Вершы паэта Зайца само па сабе гучыць так, што смяяцца можна. У паэта, ды яшчэ паэта ў такі час, прозвішча павінна быць годнае. Ён недарма выбраў сабе такое прозвішча Маёвы. Ён і пісаў, можна сказаць, пра май, пра веснавую радасць, пра радасць росквіту. Яго вершы былі пра разлеглыя без меж палі, якія будзіць сваім гоманам працавіты трактар, пра рабфакаўца, сына сяла, што да світання хіліць чубатую галаву над кнігаю, марыць пабачыць родную вёску ў сонечным шчасці, пра жанчыну-гаротніцу, што вясковаю вуліцай ідзе не ў царкву, а ў школу змагаць векавую цемру, пра радасць, што карагодзіць сёння ў вёсцы і ў горадзе, пра жыццё, што бурапеніць новымі песнямі і справамі. Вершы былі прыгожыя, падобныя на песні, часам здавалася мала канкрэтныя, як бы затуленыя ружовым ад сонца туманам, але заўсёды узнёслыя, шчырыя, ад усяго юначага сэрца. Чытаў іх не так, як іншыя, чужыя, а так, нібы ён таксама меў да вершаў не абы-якое дачыненне. Згадалася, якім паявіўся Алесь у яго кабінеце мінулай зімой па дарозе з Калінкавіч. Нібы нанова адчуў дужы мужчынскі поціск абветранай нахаладалай рукі Алеся, убачыў заружавелы, харошы маладосцю твар
радасныя і чыстыя без хмурыначкі вочы. Былі раскіданыя нецярплівыя роспыты, цікаўныя позіркі, на яго яшчэ вясковы падлатаны на рукаве кажушок, на новую фасоністую з гузікам на макаўцы мінскую шапку. На ботах раставаў мёрзлы снег, кропелькамі мутнеў на шыйках, на насках. Боты былі зграбныя і моцныя, добрая і радасная абноўка. Вёз, мабыць, нейкі падарунак дамашнім, паставіў ля парога чырвоны з гнуткай фанеры круглаваты куфэрачак, потым ківаліся побач у выканкамаўскім васку, паціхі спорны спеў палазоў пад рыб гужоў, знарок выправіўся ў дарогу і ў яго сельсавет, каб падвесці хлопцы і пабыць разам яшчэ. Алесь маўчаў, але па вачах яго, што паблісквалі пад фасоністай шапкай, што ахвотна прагна лавілі ўсё, што выбягала насустрач блізка і далёка, бачыў, што госць яго рады без меры даўно нябачаным палям, снежнай звонкай чысціні, лёгкаму крылатаму лёту васка. У куточках алесевых вуснаў з-за паднятага прыцярушанага снежным пылком каўняра, здавалася, кожны момант гатова была зайграць усмешка. Хоць было весела і глядзець на чужую бесклапотную радасць, глядзець і маўчаць, не ўтрываў усё ж, папрасіў яго прачытаць што-небудзь сваё. Алесь, што ўвесь, мабыць, поўніўся радасцю сустрэчы, неспатольнай цікаўнасцю, адчуваннем лёту, не адразу нібы зразумеў, пра што яго просяць. З няёмкасцю ціха сказаў, што не хочацца. Падумаў трохі, відаць, разважыў, што адмаўляць настаўніку свайму нядобра, хрыплаватым голасам нясмела па-вучнёўску пачаў. Выйду ў поле я ранне маёвае, ой ты шыр, ты калгасная шыр, вее хвалямі мора жытнёвая, хмеліць радасць песня ў душы. Алесь адразу ж сціх і пакруціў галавою, вінавата, як бы просячы прабачэння. Было відаць, што хлопец адчуў сябе неякавата, глядзеў на дарогу ўжо з нейкай клапотнай нездаволенасцю. Тады так і не зразумеў, чаго той зніякавеў, ці таму, што бачыў яшчэ ў ім настаўніка, трывожыўся яго прысуду, ці таму, што гэта потым прыйшло, чуў душы нязбытыя, даўнія вершы далікацтва. Пазней яшчэ заўважыў, што ў ім, у Алесі, які не адзін верш надрукаваў, жыве быццам сарамлівасць за гэты свой занятак. Векавая сялянская сарамлівасць перад людзьмі, што робяць іншую сапраўдную справу, сеюць, косяць, дбаюць пра гаспадарку. Лепей другіх паслухайце, сказаў Алесь вінаватым голасам. Ён пакашляў, скінуў галаву, амаль заплюшчыў вочы, адчуў раптам, што замінае каўнер кажуха, нецярпліва аблажыў яго, як бы задумаўся, а ў голасе паявілася смеласць і гонар. Падаюць сняжынкі, дыяменты росы, падаюць бялюткі за маім акном, расчасалі вішні шоўкавыя косы і ўранілі долу снегавы вянок. Дзесьці ў прасторах празвінелі бомы, дацвілі пялёсткі нейчае тугі. І, здаецца, зноўку еду я дадому пераведаць родных, блізкіх, дарагіх. Вершы дзіўна хвалявалі. Нейкае незразумелае хараство брала, апаноўвала яго, апаноўвала ціхай задуменнасцю музыкі. Незвычайнымі быццам марозныя ўзоры на акне малюнкамі-згадкамі, шчырым, адданым голасам таго, хто чытаў па памяці. Калі Алесь скончыў, захацелася памаўчаць, падумаць. Самога павяло на ўспаміны, на роздум. Пазней ужо запытаў:
Чые гэта? Паўлюк Трус, сказаў ён з захапленнем, з гонарам. Наш з універсітэта, студэнт наш. Добры верш. Гэта вялікая паэзія. У памяці доўга жыў не зусім зразумелы самотны радок. Дацвілі пялёсткі нейчае тугі. Радок, які дзіўна хваляваў, прымушаў думаць пра неадступныя таямніцы паэзіі. Чаму цяпер некаторыя пішуць прыгожа і, як бы сказаць, непроста, не зусім зразумела. Яму апейку была не даспадобы самотная маўклівасць. Ён растлумачыў: от у Пушкіна ж усё проста, бурям глою неба кроет, або во глубине сибирских руд. Пушкін добры паэт. Алесь запыніўся, задумаўся, як лепш сказаць, паправіўся: ён быў добры паэт. Але ён устарэў, аджыў сваё. Цяпер у паэзіі новыя законы, сучасныя, все мяняецца. Змяніліся і законы паэзіі. А Купала? У Купалы ж таксама ўсё проста і сучасны, а ўсё проста, ясна. Паміж пустак балот беларускай зямлі — это з яго дарэвалюцыйных вершаў. Цяпер у Купалы іншыя матывы і стылі іншы. Вазьміце яго арлянятам. Купала таксама стараецца ісці ў першых шэрагах новай паэзіі. Праўда, яму нялёгка вызваліцца ад грузу старога. І тады, калі пярэчыў, Алесь гаварыў мякка, без якой-небудзь амбіцыі. Адчувалася ў тоне яго гаворкі не толькі павага да былога настаўніка, а і добрая, не растрачаная ў горадзе сціпласць. Пры ўсёй далікатнасці сваёй усё тое, што думаў, ён гаварыў цвёрда, пераканана. Ён, апейка, сам пярэчыў Алесю мякка, як бы засцярогаю. Можна сказаць, не так і пярэчыў, як выказваў свае сумненні, не траціў адчування. Вучань вырас. У чым іншым яго, пэўна, павучыць можна, а што да паэзіі, то тут і прыслухацца не лішне, прыслухацца ды падумаць. Па-мойму, галоўнае правіла якога трэба трымацца паэту і цяпер, як і тады. Старацца пісаць прасцей, гаварыў ён Алесю, як можна прасцей, каб кожнаму было зразумела, каб кожны селянін, кожны рабочы мог чытаць. Это правільна, мы аб гэтым акурат і стараемся, але ў паэзіі зноў цярпліва ўзяўся тлумачыць Алесь свае законы. Свая мова, свае вобразы, свой лад. У кожны час у паэзіі былі свой лад, свая мова. Адны ў Пушкіна, другія ў нас. Мяняецца час, мяняецца і паэзія. Так было ва ўсе часы. У наш час гэты закон дзейнічае яшчэ мацней. Наша грамадства не падобнае ні на што з таго, што было раней. Гэта ставіць і асаблівыя незвычайныя задачы паэзіі. Нашым паэтам трэба шукаць таго, чаго да іх не рабіў ніхто. Адсюль і ўся радасць і вся бяда. Пушкін гэта выпрабаванае. Да Пушкіна прывыклі. Наша ж паэзія, як кветка, што толькі пусціла парасткі. Навіна, рунь зялёная. Вядома, мы яшчэ не ўсё знайшлі. Мы шукаем. Я гэта разумею. Вся соль, па-мойму, ў тым, што шукаць і як шукаць. Па-мойму, заўсёды трэба помніць пра людзей, якія цябе чытаюць і слухаюць. Вот як хочаш, браце, а я хоць забі не разумею, нашто ў вас гэтыя бурапеніць, карагодзіць. Хоць забі, не разумею. Хіба ж у нас мала слоў тых, якія ведаюць людзі? Хіба імі не можна выказаць усё, што хочаш? Дак ці ж, канешне, выдумляць яшчэ? Мы не можам не шукаць. Разам з усім іншым і слоў,
не здаваўся Алесь. Можа, не ўсё удала выходзіць. Канешне, не ўсё. Ёсць нямала, канешне, і смецця. Але шукаць все-таки трэба. Новае нельга выказаць толькі старымі злінялымі словамі. Новаму трэба і новыя словы. Зноў ехалі моўчкі. Толькі мерна спорна секлі ў мерзлы уезджаны снег, конскія капыты, рыпелі гужы, беглі насустрач аснежаныя дрэвы, круцілася поле. Алесь падняў каўнер, схаваў макава-чырвоныя вушы, убіраў бліскучымі вачыма зменлівае яркае хараства дарогі. Ён, апейка, не ўтрываў, загаварыў першы. Чытаю я, бывае, і дзіўлюся. Столькі арганізацый развялося розных. Мала таго, што полымя ўзвыша і маладняк, дык і росквіт і усплёскі нейкія. Багата арганізацый, не адарваў Алесь вачэй ад дарогі. І вялікіх, і дробных. Мы тут сялян арганізоўваем, а ў вас усё дзеляцца. Ці распалосіцца сапраўднае, і спрэчкі, як дзе-небудзь у будзе у суседзяў. Адсюль збоку, дык не заўсёды разбярэш, з-за чаго. Там бывае таксама цяжка зразумець сэнс іх. Іншы раз ніякага сэнсу і няма. Проста амбіцыя чыя-небудзь загаворыць, захочацца вылучыцца. Складанае становішча ў краіне. Всё зрушылася, сіла на сілу пайшла, клас на клас, от і ў вас там неспакойна. Чуў я, ва ўзвышшы асабліва нядобры душок. І ў полымя ёсць. У іх таксама розны народ, немала і добрых, сумленных, і ў маладняку всякага хапае. Ты ў маладняку, здаецца? Быў у маладняку. Цяпер у нас на з'ездзе стварылі Белап. Я ў Белапе. Ты ведаеш, мне адсюль часам здаецца, што там у вас аднолькавыя па духу людзі, пралетарыі, бальшавікі ў розных арганізацыях, як бы штучна падзелены. І вайну вядуць часта выдуманую, непатрэбную. Можа, я памыляюся, але мне здаецца, браце, што б'юць там іншы раз адзін аднаго свае, а нечысці рознай, сапраўднай, пад бокам не бачыце. Так, неразбярыхі ў нас там больш, чым трэба. На Алесе ў лоб лягла клапотная маршчынка. Я і кажу, няпростая гэта штучка, па-мойму, гурты свае і не свае, бойкі хлапечыя. Калі побач між нашых нечысць всякая лазіць, што прымазалася ў гурты, вшылася, тут чаго добрага можна трапіць у такую кампанію. Калі засляпіць вочы, а п'юць там, чуў я, у вас некаторыя, дым ідзе? Паглядзеў зноў уважліва на Алеся. Ёсць любіцелі, прамовіў хлопец стрымана. Гуртамі ж не інакш, па аднаму ж піць сумна. Весяліцца, дык весяліцца на ўсю іванаўскую. Вяселяцца, спачатку вяселяцца, а потым за чубы хапаюцца. Геніі непрызнаныя, як дзядзькі вясковыя, толькі што за калы не хапаюцца. Ты, браце, не крыўдуй, я пенька нокнуў каню. Я ад душы кажу, як нам адсюль здаецца. Я ў вашых справах суддзя слабы, мала ведаю сучасную літаратуру, адстаю ганебна. Няма калі чытаць, часам бывае, тыднямі газету ледзь управляешся прабегчы. Ну, у нас ёсць літаратура свая, першачарговая, рашэнні канферэнцый, з'ездаў, так што адстаю па вашай часці. І, можа быць, чаго не разумею. Неспадзеўкі дадаў з намёкам, але і тое можа быць, што і ты ў нечым памыляешся. І ты, і твае таварышы. Канешне, можа быць, згадзіўся Алесь. Гаварылі яшчэ нямала, але ўжо не пра літаратуру. Успаміналі школу, Алесевых таварышаў, ён апейка расказваў пра свае выканкамаўскія клопаты.
У гаворцы непрыкметна даехалі да лесу, пад якім дарога разыходзілася на дзве, адна ў адзін бок лесу, в сельсавет, а другая праз лясок жа к недалёкаму ўжо Алесеваму сялу. На разгалцы хлопец саскочыў. Сказаў Алесю, што мог бы падвесці і да хаты, але хлопец заматаў галавою. Не трэба, дабягу сам, тут блізка. Ускінуў на плячо фанерны куфэрачак, удзячна памахаў рукою і борздаў кажушку, ў ботах, у фасоністай шапатцы. Подбегам падаўся дарогай да хаты, адышоўшы, азірнуўся, замахаў яшчэ рукою. Едучы маўклівым гусцішным лесам, доўга і радасна думаў пра Алеся. Выйшаў хлопец у вялікі свет, распраўляе крылы. От і няшчодрая на хлеб і на пісьменнікаў балотная палеская зямля пачынае даваць свету паэтаў. Няхай ён яшчэ толькі спрабуе голас, няхай яго пакуль не вельмі шырока чуваць. Хто ведае, як ён узляціць потым, калі памацнеюць крылы, калі набярэцца сіл. Хто ведае, можа, там паўз лес у палатаным кажушку і шапцы з гузікам ідзе будучы Янка Купала ці Нікітін. Нас і дзеці нашы ўспамінаць з часам перастануць. А ён, хлопец гэты, можа, ў народзе, ў свеце век жыць будзе словам сваім, вершамі сваімі. Яго не раз дзівіла, і цяпер здзіўленне гэта ажыло зноў. Колькі паэтаў, пісьменнікаў паявілася на беларускай зямлі? За які дзесятак гадоў? Які дзесятак гадоў да рэвалюцыі мала хто і ведаць ведаў, што раджаецца, можа разрасціся шырока такая літаратура беларуская, літаратура народа, які стагоддзямі абыходзіўся без сваёй літаратуры. Толькі дзесятак гадоў, як рэвалюцыя ўзаконіла і мову, і літаратуру, дала ім дарогу, а от, глядзіце, дзівіцеся, як цудоўнаму цуду. Не адно-два дрэвы, лес цэлы расце, ды які буйны, які багаты, за які-небудзь дзесятак гадоў на добрай савецкай глебе. Якія ж сілы таіліся ў народзе век ад веку, каб не прапасці, не змарнець за стагоддзяў ціску, цемры, пагарды, здзеку, каб здалець усё наперакор всяму, выжыць, дачакацца сваёй пары. Векавая прага цэлых стагоддзяў, маўклівых, скаваных у гэтым радасным імкненні, у магутнай творчай нецярплівасці і сіле. Творчасць наша, познія нашыя кветкі, як жа расквіцеце вы яшчэ праз дзесятак, праз 2, 3, 5 дзесяткаў гадоў. Гэта было ўжо зусім нядаўна. Летам, да і што хлопец зноў прыехаў дадому, жыве ў маткі. Калі выпала наведацца ў адну з блізкіх вёсак, знарок збочыў да Алеся. Яму не пашанцавала, увайшоў на пусты двор, дзверы ў хату былі на зашчапцы. Памагла дзяўчына-суседка, убачыўшы дзядзьку, што азіраецца на двары, пабегла па Алесеву матку. Тая рабіла штосьці за гумном на агародзе. Матка, выціраючы рукі аб фартух, гасцінна запрасіла ў хату, але апейка не пайшоў, сказаў, што заехаў ненадоўга праведаць адно яе сына. Прыселі ўдвох на цёплай прызбе пад ліпаю. Схуднеў саўсім, паказала яму боль свой старая. Губы яе сухія, патрэсканыя, жалліва смыкнуліся, але яна стрымала плач. Сухоты прызналі. Працэс, кажуць. Апейка, устрывожаны і сам, паспрабаваў як змог супакоіць яе. Вучыўся, ды от вывучыўся. Разважліва, сумна падумала ўголас. Нішчымніца, ведама. У горадзе чула, голадна багата каму, а яму без помачы так і саўсім. А ён змалку нямоцны здароўем, век не даядаў. А тут яшчэ да навукі такі падкі. Сушыўся галаву, мабыць.
Нічога, Мар'я Матвеевна, вылечыцца. У Мінску дактары добрыя, першага сорту спецыялісты. Бальніцы добрыя, пад наглядам добрым будзе. Вылечыцца, не бядуйце да часу. Толькі от падкарміце, падмацуйце пакуль. Беражыце. Чалавекам вялікім становіцца, ганарыцца сынам сваім можаце. Я і рада б, чтоб ні бяда, ні сухоты етыя. А так ён, сынок, дзякуй Богу. Грэх паганае, што сказаць. Кожнай матцы такога б сына. І ласкавы, і абыходлівы. Не тое, што маткі. Дзіця не пакрыўдзіў ні аднаго. Са ўсякім паздароваецца, кожнаму добры дзень дасць. І на работу не ўломак. Все яго хваляць. Яна раптам сціхла, спахмурнела, прызналася. Не ўсе. Няпраўду кажу. Васіль тут, сук, прыязджаў з Гомеля, прыказчыкам там работае. Бацько яго жыве унь цераз хату. Дак Васіль той сказаў, небагато, сказаў, набраўся хомка ў горадзе. Бо, сказаў, лапаць і астаўся. Яно і праўда. Усё добра, от і другія гавораць, дзержыцца Алёшка па-простаму, як усё адно і не быў у горадзе, і гаворыць не па-гарадскому, а па-нашаму, як бы не ўмее іначай. А ў Васіля таго, дак боты хромавыя, наваксаваныя, і як яго, гальштух пад шыяю, і гадзіннік у кішэні з ланцугом, і ўсё па-гарадскому, дарагой айцец, пажалуйста. Культурны такі. Культуры той, Мар'я Матвеевна, ва ўсім ім менш, як у адным Алесевым мезенцы. Не кажыце, важны такі, як все адно колішні пан. З гальштухам, чобаты хромавыя да калень, ідзе, ручкаю памахвае. Зямлі не бачыць, а як стане з кім, дак здрастуйте, как жизнь молодая. Папяроску гарадскую ў губах держыць. Пан, ей-богу, пан. Чым же яму, Мар'я Матвеевна, пахваліцца другім, калі ў галаве мякіна? Яно такі праўда. Мякіна. Адна мякіна. Алесь абганяў картоплю. Неўзабаве сядзелі ўжо на ўзмешку, бачыў яго схуднелы, амаль без загару твар, вузкія і вострыя белыя плечы, зрэбныя, малаватыя ўжо штонікі з лапінаю на каленях, белыя з наліплай рудаватай зямлёй ногі. Ён быў голы па пояс, і былі добра відны рабрыны пад белай скурай, было відна, які ён худы і змарнелы. Сястра, што вадзіла яму каня, толькі падышла на хвілінку, паздароўкалася і зноў падалася да каня, пасвіла яго наводдаль. Апейка і Алесь сядзелі на ўзмешку ўдвух. Чаму не зайшоў, калі ехаў сюды? Папракнуў Апейка. Я заходзіў, вас не было, у раёне сказалі. Пераказаў бы, ці паперку аставіў бы. Што вярнуўся? Ну, нарадзімеш? Мало у вас клопату без мяне. Я думаў быў чыркнуць два словы, а потым рашыў, не трэба. Скажы, паленаваўся. На першы раз даю вымову, другі раз, калі такое паўторыцца, будзе горш, запомні. Ён усміхнуўся. Запомню. Надоўга? На месяц. Болей трэба. На паветры добрым трэба пабыць, агародам пакарыстацца, свежай зелянінаю. У рэдакцыі прасілі, у газету я ўладзіўся. Рабіць трэба. Летам раз'язджаюцца ўсе, з-за гэтага найбольш узялі. Ну і калі падрабіць, як не летам. А што, з лёгкімі? Ён паморшчыўся, не хацеў гаварыць. Найшлі нешта. Зацямненне вярхушкі.
справа. Дысемінацыя. Ёсць такі вучоны тэрмін. Смертельнай небяспекі няма, сказалі, але патрэбна лячэнне. Добрае харчаванне, добры пакой, здаровы рэжым. У голасе яго чулася іронія. Алесь, адчайвацца не трэба, але і падсмейвацца таксама ні да чаго. Тваё здароўе не аднаму табе трэба. Улавіў іранічную усмешачку, не даў запярэчыць яму. Будь разумны. Пішаш тут? Мала. Гультую без сораму. Гуляю, гляджу. Гуляй, адпачні, вершы потым, самі пісацца будуць. Дарэчы, загараць табе, здаецца, покуль не трэба. Што ў горадзе? Вучыўся багата, экзамены, дык не вельмі і бачыў. Сагнаў усмешку, заклапочана змоўк. Неспакойна ў горадзе. Пошасць розная галаву знімае. Всякі бруд на паверх вылазіць. Ну і дурняў багата, што толькі бруд і бачаць усюды. Не вераць, што людзі могуць быць і чыстыя. Ён раптам трасянуў галавой. Хай яны ў балото. Павёў бліскучым позіркам па полі, па лесе наводдаль, шчаслівы заплюшчыў вочы, адкінуў назад галаву, шумліва, на ўсе лёгкія ўдыхнуў. Паветра ў нас. Лесам і лугам нават у полі пахне. І наогул рай тут. У Мінску ўвесь час у мітусні, а тут ціш, воля. Думай, колькі ўлезем. Здаецца, ўсё запомнілася з гэтай сустрэчы. Але з асаблівым жалем згадваліся белыя вострыя плечы, рабрыны пад белай кволай скурай. З трывогай успаміналася яго іранічнае. Ёсць такі навуковы тэрмін дысемінацыя. Потым ад урача даведаўся, як мае быць, што значыць гэты навуковы тэрмін. Напісаў яму на універсітэт ліст і прасіў і загадваў берагчы сваё здароўе, сур'ёзна паставіцца да хваробы. Успамінаў, вядома, і клопатнасць маршчынак на алесевым твары і неспадзявана вясёлае ад гэтае, захопленае, зачараванае. Ціш, воля. Згадваючы ўсё, небесклапотна ўспамінаў тое, што ён кінуў пра бруд, пра дурняў, якія не вераць, што ёсць чыстыя, але неспакой гэты трывожыў яго толькі наогул, як агульная трывожная з'ява, а не як бяда, што мае асаблівае дачыненне да хлопца. Трывожыўся адно пра яго здароўе. Адсюль ён чакаў бяды, і вось на табе. Цемра ў кабінеце пабольшала, а ён усё сядзеў на стале, перабіраўся ў памяці, стараўся развязаць неспадзяваную, незразумелую зусім загадку. Выдумка, паклёп. Прыходзіла зноў партая, самая простая. Наплёў нейкі дурань і пайшло, а там і надрукавалі. Думка такая прыходзіла апейку найбольш ад таго, што яму хацелася, каб было гэтае, самае лёгкае для Алеся, і ад таго, што яна найлепш адпавядала ўсяму, што ён ведаў пра хлопца. Але цвярозыя развагі адна за адной бурылі гэта добрае, жаданае, так проста і надрукавалі б. Усё ж там блізка было для газеты. Всё видно, праверылі, узгаднілі, ды і ясна сказана ж, абмяркоўвалі на камсамольскім сходзе, калектыўная думка. Гэта заводзіла развагі ў тупік. Тая ж самая цвярозасць казала, што як бы там ні было, хоць і абмяркоўвалі, хоць і надрукавалі, ўсё гэта няпраўда. А ячэйка не магла памыліцца? Ячэйка, маладыя гарачыя хлопцы і дзяўчаты, якія так лёгка паддаюцца настрою. Бываюць выпадкі, і дарослым не хапае цвярозасці. Дарослым, спакайнейшым, вопытным. А то ж маладыя, гарачыя. Што б там ні здарылася,
Апейка быў перакананы в адным: не можа быць. Не можа быць таго, што напісалі, няпраўда. Але перакананне гэта ўсё ж не супакойвала, што не думай, а мяркуючы па артыкулы сходу, штосьці ж было там. Нейкая, няхай і не такая, як там у артыкуле навернута, прычына была яму. Прычына, што дала пачатак гэтаму, была. Што ж яна за такая? Вучыўся і вывучыўся. Успаміналася яму матчынае. Тады прыходзіла на памяць тое, што ён ведаў пра асяроддзе, у якім давялося жыць хлопцу ў Мінску. Прычына, адчуваў Апейка, была не інакш тут. Даверлівы зялёны вясковы хлопец, шчырае няхітрае дзіця, трапіла ў хэўру спрактыкаваных, лоўкіх, нячыстых махляроў, ачмурылі, зацягнулі, загубілі. Апейка з газет ведаў, колькі іх там такіх, затоеных, яўных, нядобразычлівых, нават варожых, ахвотнікаў муціць ваду і галовы людзям. Напладзілі ўсялякіх аб'яднанняў, як гандляры крамак. Узнімаюць век непатрэбную валтузню, бясконца спрачаюцца, кусаюць адзін аднаго, вылазяць з рознымі фанабэрнымі заявамі, якія іншы раз выглядаюць проста як выскакі супроць генеральнай лініі партыі. Чорт ведае, што ў іх там робіцца. Нават такія відныя, здавалася б, надзейныя адданыя партыі, дзеячы, як славуты, можна сказаць, узрошчаны рэвалюцыяй паэт Мехашчарот, як з метро Жалуновіч, цішкагартны чалавек, які ўзначальваў першы савецкі ўрад Беларусі. Людзі, якія, думалася, столькі гадоў сёй душой служылі партыі савецкай уладзе, нават яны, аказалася, апынуліся ў твані. Нават яны пісалі газеты, дакаціліся да таго, што звязаліся з буржуазнай поганню нацдэмамі не толькі па гэты, а і па той бок мяжы. Чаго ім было лезці ў тую смуродную твань? І чорт яго ведае. Калі ў твані апынуліся такія вопытныя дзеячы, то што было зацягнуць туды зялёнага, нехітрага хлапчука? Няўжо і праўда зацягнулі? Думаючы цяпер пра ўсё гэта, дашукваючыся, што ў тым артыкуле пра Алеся праўда і што няпраўда, Апейка мімаволі згадваў, што не ўсе артыкулы аб літаратурных справах, якія ён чытаў у газетах раней, былі абгрунтаваныя, доказныя. Успаміналася, што ў некаторых з іх абвінавачванні, і вельмі сур'ёзныя, былі прыцягнуты, проста сказаць, за вушы. Ён прыпомніў, як адна цэнтральная газета абвінавачвала часопіс «Полымя» і нават рэдакцыю газеты «Савецкая Беларусь» у тым, што яны гадамі вялі контррэвалюцыйную наддэмаўскую прапаганду. Тая цэнтральная газета так і пісала. Апейка гэта запомніў добра. Мы гадамі цярпелі прапаганду контррэвалюцыйнай наддэмаўскай ідэалогіі ў гэтых часопісе і газеце. Апейка нечаста разгортваў часопіс, не стаў выручацца за яго, а газету «Савецкая Беларусь», у газету ЦВК чытаў амаль штодня і ведаў добра, колькі ў тым гневе праўды. Яго тады вельмі здзівіла і абурыла, што на відную заслужаную газету так проста было пісаць такую страшную няпраўду. Лёгка, безадказна нападала тая мінская газета нават на ЦК партыі. Вінаваціла ЦК, нібы ён абараняў багоў тыпу Жалуновіча ад крытыкі газеты. Апейку гэта здзівіла асабліва тым, што газета нібы абуралася ўмяшанню ЦК ў яе справы. І ў тым артыкуле, і ў іншых Апейку не даспадобы быў, здавалася яму, непатрэбны крыклівы пагрозны тон, дзе крык і пагрозы нярэдка падмянялі доказы. Усё ж нельга сказаць, што ён не вельмі верыў таму, што чытаў пра літаратурныя справы ў Мінску. Яго бяда была ў тым,
што ён не бачыў усяго сам, сваімі вачыма. Не ведаючы добра ўсяго, ён мусіў лічыць, што ёсць яшчэ нешта вельмі важнае, чорнае, што яму невядома і пра што не пішуць. Што іменна гэта невядомае і дае падставы гаварыць там у Мінску такім тонам. У яго раз-пораз узнікалі сумненні, што некаторыя нападкі праўдзівыя, але сумненні гэтыя рэдка трымаліся моцна, ён вельмі ж мала ведаў сам. Сумненні яго найчасцей разбіваліся аб цвёрдасць, непахіснасць тону і рашэнняў там, у сталіцы рэспублікі. Там, пэўна ж, ведалі, што рабілі. Што не думай, з такіх пастоў, як пост рэдактара цэнтральнай газеты ці намесніка наркама, так проста не здымаюць. Ды яшчэ такіх пісьменнікаў, відных дзеячаў, як Міхась Чарот і Цішка Гартны. Пэўна ж, ёсць важныя прычыны. Цяпер даўнія сумненні ажывалі зноў трывожылі. Алесь, канешне, не Цішка Гартны і не Міхась Чарот. Але ці няма ў тым, што было з імі, з Гартным і Чаротам, адгадкі і Алесевай гісторыі? Ён толькі мог гадаць пра гэта, як і пра незразумелы артыкул. У думках не было яснасці. Думкі блыталіся ў поцемку, ды і як яны маглі выбіцца з поцемку, калі невядомы праўдзівыя факты. Факты. От што трэба высветліць самому. Апейка раптам схамянуўся, заўважыў, за акном было ўжо зусім чорна. Трэба дадому. Не запальваючы лямпу, стаў вобмацкам збіраць паперы на стале, паклаў шуфляду, замкнуў яе. Паеду на сесію, там і высветлю ўсё.